Налегла лягулкою. И, может быть, еще раз, чтобы, як вы выходите с двора, трошки верніться назад. Я працую у дзяржаўнай установе. Моя асноўная задача гэта куратарства або праца з сельскімі клубнымі установамі. Мы накіроўваем іх, чым яны будуць займацца. Здравствуйте, здравствуйте. Заходите, пожалуйста. Новейшее. А як колеры ви вибираєте? Якими нитками? Ну, так уже глядишь, да и... Глядишь, на какие колер надо. Моя мама вышивала, а тогда уже я начала. Я с 9 годов начала вышивать. Ну вот, подушечка. По стані культури, я думаю, що унікальний кожен регіон Білорусі. Наша культура засталася регіональною. Яна не сфармавалася ў агульную беларускую цалкам. А даследаваць яе можна поўнасцю, напэўна, немагчыма, але больш-менш можна толькі тады, калі жыць у гэтай культуры. І вот каму, як не мне, хто ў гэтым народзе нарадзіўся, на гэтай мясціне, каму не ведаць свае традыцыі. Да і цікава мне гэта. І гэта тое, што магу рабіць я. І я не думаю, што на маім месцы іншы хтосьці не рабіў бы тое самае. І гэта ж лавы, гэта ж з хат тоже. Бабуля Степаніда, яна з дзяцінства вучыла Ірыну пячы хлеб. Гэта тое, што Ірына валодае з дзяцінства. Просто знайшлі хату, у якую можна было б, пустая, ўжо ніхто ў ёй не жыве, фактычна нам яе падаравалі, гэту хату. Вот, і дзе была печ, і гэту традыцыю перанеслі у гэтае месца. І, на жаль, кожны дзень мы там хлеб не пячом, пакуль што і няма сродкаў, да і няма патрэбы. Але вось на такія запатрабаванні, на святы, на нейкія нагоды. Цяпер прысмакаў хапае, але вот вясковы сапраўдны хлеб гэта ўжо вось такая асаблівасць. Тым болей, што гэта абстаўлена так прыгожа, цікава. Напрыклад, для того, каб гатаваць ежу традыцыйна, трэба маць печ. Зараз сталі вельмі многа цікавіцца ежай беларусаў, а да гэтага не пыталіся. А гэта звычайная рэч на вёсцы сёння, і ў гэтым можна знайсці. Дети, частуйтеся хлебом, подходьте сюда. Ткацтвам у камуне та ж гісторыя. Ткачыха Ірына Яскевіч, дырэктар клуба, яе маці была вельмі выдатнай ткачыхай. Але вельмі рана памёрла, Ірына была сіратою, Яскевіч. І выйшаўшы замуж, пачаўшы працаваць у клубе, яна задалася таксама цэлю. Вот калі маці магла, чаму ж я не магу? Яна аб'яднала вакол сябе некалькі жанчын, якія таксама жадалі гэтым займацца. Нам было 9 гадоў, калі мы прыйшлі першы раз. 4 класу. І пачыналі мы з таго, што маталі ніткі на цэўку. З гэтага мы пачыналі, а цяпер сядзім і чом большыя ручнікі. Гэта нанітка. Традыцыйны жаночы галаўны ўбор. Ёсць многа спосабаў завівання. Адзін з іх наша вёска Кузьмічы. Мы спрабуем аднавіць народны строй, які быў сапраўдны. Да?
І і намітка. От те, що бачили ви на дівчатах наших, це теж намітка, але завіта другим способом. І гэтым краєм ми йдемо на лоб. Што датычыцца абрадаў, то першапачаткова мы проста іх даследавалі. Шукалі любыя звесткі ў літаратуры пра наш раён, у розных музеях, у сховішчах, ад людзей запісвалі ўсё, што магчыма. І спачатку вывучылі песні, потым выйшлі на вуліцу. Першы год, можна сказаць, што з нас нават смяяліся, таму што гэта было непрывычна. Гэта абрад, які існаваў толькі ў памяці людзей, які ўжо жывым, бабулі, якія нам расказвалі, яго бачылі, але самі бабулі былі удзельніцамі на ўзроўні дзяцей. Правяду русалку да бору, а сама вярнуся дадому. Хтосьці апантаны тэатрам, хтосьці апантаны рокам. Мая апантанасць, напэўна, праявілася ў гэтай любові да фальклору, да традыцыі. Маю задачу бачу тое, каб яго зафіксаваць, каб наступнае пакаленне ведала, што гэта было і воно традыцыйна. А ўсю традыцыю не вернеш назад, не адменіш электрычнасць, не адменім мы сродкі камунікацыі сучасныя, яны патрэбны. Дадим очень вкусный обед. И по 100 грамм даже. Ну, что ты улыбаешься? Надо все вкусненькое. А ў чым печы будете? У этой місцы? У этой миске. Печы не згарыць міска? Никогда. Павловна. Ну идите, садитесь. Любая з бабуль, апантанныя спявачкі, вельмі цудоўныя спявачкі, а ім не трэба нікуды. Ні на сцэну, ні ў кніжкі. Яны ведаюць песні, ведаюць традыцыю, жывуць традыцыяй і не стараюцца яе кудысьці прыпаднесці. Мы ж стараемся іх так вывесці, паказаць на людзі, а не кожны з іх згаджаецца на гэта. Это яшчэ вялікая праца дамовіцца, каб бабулі выйшлі і праспявалі гэта дзесьці. Зеленая жита зелена, зеленая жита зелена. Каб былі такія дні у беларусаў, каб яны маглі апрануць свае кашулі, выйти на вуліцу на нейкае свята і з нейкай традыцыяй, каб гэта не кожны дзень, а толькі у нейкія асаблівыя дні адчуваць сябе традыцыйным беларусам, а ў астатнія часы заставацца сучасным еўрапейскім чалавекам. У краіне я лічу, што проста адсутнічае такі інстытут, як мецэнацтва. Ніхто не можа выдзеліць сродкі, напрыклад, на білеты фальклорнаму калектыву, каб ён мог паехаць на фестываль, да хоць бы ў Маскву, не гаворачы ўжо там пра Варшаву ці пра Вільню, пра другую. Ніхто не можа даць сродкі на адраджэнне традыцыйнага касцюма.
Тое, чаго не хапае мне, не хапае, а тое, што могуць зрабіць маладыя, знайсці сродкі на дэманстрацыю дасягненняў нашай традыцыі і на падтрыманне традыцыі. Ой, Сережка, думаю, хто то ко мені приїхав, ну то Сережка їхав, заїхав. Знаєш, як я ті рази співала? Ну, конечно, не подводила. А що ж уже? Редко стали спяваць, значыць. Ніколи. Ну, вот і голос Ти пропадає. знаєш, Сергій, я ніколи на вулицю не уходжу. Каб на мене позирали, як на чучело, там, яка що старая. Не слухайте нікого вище красавиці. Вам не то співати надо, вам надо співати і танцювати ще. Самае галоўнае, што трэба людзям, якія жывуць у традыцыі, фальклорным калектывам, патрэбна, чтобы была запатрабаванасць у іхняй дзейнасці. Калі да іх прыязджаюць, калі іх слухаюць, калі іх некуды запрашаюць, такім чынам яны яшчэ адчуваюць сваю патрэбнасць і жывуць. Як вы кажаце на якія свае? Женихи? Женихі? Два. Бо я ж без їх нікуди. О, гляньте, якая вы. Ой-ой-ой, з киями. З женихамі. Што перш за ўсё трэба раіць любіць тое, што ты робіш. Неважна што. Галоўнае любіць тое, што ты робіш. Вот калі будзе да гэтага любоў, тады ўсё атрымліваецца проста і лёгка.